Траншеі і акопы каля мяжы з Літвой. Навошта іх капаюць? За 6 кіляметраў ад беларуска-літоўскай мяжы каля госкага палігону з'явіліся траншеі для пяхоты і тэхнікі. Яны могуць быць часткай так званага вузла супраціву, які год таму абяцала пабудаваць Міністэрства абароны Беларусі. На спадарожнікавых здымках відаць вялізныя траншеі. Памер адной з іх дастатковы, каб у ёй праехаў танк. Таксама тут жа акопы для пяхоты. Акопы часткова зробленыя на тэрыторыі заказніка Горадзенская пушча. Капаць траншеі пачалі яшчэ на мяжы 2022-2023 гадоў, пасля пачатку вайны ва ўкраіне. Эксперты мяркуюць, што гэта можа быць абарона ад магчымай атакі з боку Літвы. Але пакуль такія ўмацаванні больш нідзе на мяжы з Літвою не сустракаліся. Пакуль фартыфікацыі выглядаюць незавершанымі. Траншеі могуць накрыць дахам ці паставіць туды чыгуначны вагон і зрабіць падземны бункер, як гэта было пад Кобрынем. Вниз закопали вагон. Вагон. Ну, тоже неплохой вагон. Вот они здесь. Building a trench and training around it. Пабудова траншеі і вучэнні каля яе – гэта адзін з крокаў, якія беларускія ўзброеныя сілы робяць, каб падрыхтаваць свае ўзброеныя сілы да будучых баявых дзеянняў. Ці сапраўды ёсць пагроза? Літва паслядоўна заяўляе, што не мае агрэсіўных намераў адносна Беларусі. Усе яе дзеянні носяць выключна абарончы характар. А што вы думаеце пра гэтыя ўмацаванні? Напішыце ў каментарах.